Евангелие паводле Мацвея. Прывялі да Езуса нямога чалавека, апанаванага злым духам. І калі злы дух быў выгнаны, нямы пачаў гаварыць, а людзі казалі са здзіўленнем: ніколі не было такога ў Ізраілі. А фарысеі казалі: князем злых духаў ён выганяе злых духаў. І хадзіў Езус па ўсіх гарадах і паселішчах, навучаючы ў іхніх сінагогах, абвяшчаючы Евангелие валадарства і вылечваючы усялякую хваробу і усялякую немач. Убачыўшы натоўпы людзей, ён змілаваўся над імі, бо яны былі знясіленыя і пакінутыя, як авечкі без пастыра. Тады ён сказаў вучням сваім: жніво сапраўды вялікае, ды работнікаў мала. Таму прасіце гаспадара жніва, каб паслаў работнікаў на жніво сваё.